лучников сгораю, клянусь мне на полокам. Наброенных вагонов много, весь життя моего техні. Єврорадіо. Навіны наша справа. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, ў студыі Павел Свярдлоў і наш госць, кіраўнік праекта «Киноконг» Андрей Кім. Прывітанне, Андрей. Здорово. Здорово, Павел. Ці правильно я тебе представляю? Кіраўнік проекта «Киноконг». Ну, можна так. Што за проект такі, распавядзі? Гэта Па праект... назве ўжо зразумела, што звязана з кіно неяк, так? Так. Гэта праект, які займаецца прафесійнай агучкай фільмаў на беларускую мову. В прынцыпе, адзіны праект не ведаеце ў свеце, але ў Беларусі дакладна. Мы ўжо з 2010 года пачалі так ці інакш займацца гэтай справай, але год таму пачалі праект «Беларускія уікенды», і гэта ўжо кіно па-беларуску ў кінотэатрах. То бок можна прыйсці і паглядзець у кінотэатры беларускі фільм. Што Не беларускі фільм, а фільм агучаны па-беларуску. Слушна, так? штомесяц у кінотэатры Масква праходзіць адзін беларускі уікенд, на якім мы прадстаўляем нейкі супер-мегафільм, а яшчэ і супер-мега агучаны на беларускую мову. Сёлета гэта будзе з 23 па 25 чэрвеня, не сёлета ў гэтым месяцы, так? І што мы будзем глядзець? Гэты паказ будзе прымеркаваны да дня народзіну Антуана де Сент-Экзюпері, і ён гэта будзе мультфільм «Маленькі прынц» 2015 года, абсолютно новы мульцік. Мы яго агучылі на беларускую мову, і таксама адначасова з гэтым мы прэзентуем першую гісторыю незалежнай Беларусі, асобнае выданне «Маленькага прынца». Вось, калі эта камера працуе, в прынцыпе, так, да, яна цябе якраз і паказвае. Для прыгажосці здарова ўсім. Ось такая цвёрдая вокладка, каляровыя ілюстрацыі аўтара. Запытваюцца, аўтара гэта якога. Так што, так скажы, якога аўтара? Антуана де Сент-Экзюпері, адпаведна. Ён сам пісаў? Ён сам маляваў, так, ён сам пісаў. Так? Кніга, ў прынцыпе, прыкол «Маленькага прынца» ў тым, што гэта кніга з ілюстрацыямі. Без ілюстрацыі яна не каціруецца. А там ёсць на першай старонцы, на першых старонках вось гэтая славутая ілюстрацыя, там, дзе барашак в скрыні, в коробцы, і там, дзе змея ў капелюшы. У капелюшы, і вось, калі ласка, намалюй баранчыка, вось баранчыкі. Всё ёсць. Все сапраўднае. Што будзе ўжо ў гэтай пятніцу прэм'ера? Хацеў запытацца, навошта спатрэбіўся новы пераклад «Маленькага прынца», бо ёсць адзін пераклад «Маленькага прынца» на беларускую, ён выйшаў у 1989 годзе. Аўтарка шаноўная перакладчыца Ніна Мацяш. Ці ведалі вы пра яго, і чаму ўсё ж такі вырашылі перакладаць сваю версію рабіць? Мы не вырашылі перакладаць сваю версію, так. Я как раз таки кажу пра выданне. Справа ў тым, што менавіта ў 1989 годзе выйшаў пераклад Ніны Мацяш, а ён быў выдадзены нейкім дзіцячым накладам у Савецкім Саюзе, і яго здабыць зараз нідзе немагчыма. І гэта прикольна, што Савецкі Саюз неяк паходу больш клапаціўся пра сусветную літаратуру па-беларуску, чым беларускай, таму што у нас ва ўсіх кнігарнях мільёны 100-500 рускіх выданняў, ад там самых капеечных на газетнай паперы да шыкоўных падарункавых, як наша, але па-беларуску не было. Таму мы менавіта з павагі да гаспадарні Ніны, якая ўжо пайшла, мы здабылі ліцэнзію, менавіта на яе пераклад, зрабілі сучасную рэдактуру, каб, все-таки 89 год і сёння, і зрабілі выданне. Гэта выданне значна лепшае за савецкае, па якасці я маю на ўвазе, але пры гэтым мы таксама і не сталі вынаходзіць ровар. Мы у гэтым плане, мне здаецца, зрабілі, скажем, такі кампрамісны варыянт. Все, я зразумеў, гэта пераклад Ніны Мацяш, але крыху адаптаваны на наш рэдакцыі з сучасны час. Коласа просто сёння мы зрабілі сучасны. Я заўважыў, не ведаю, наўмысна ці не, але ты сказаў падарункавае выданне такое, як наша. То бок усё ж такі беларуская мова і беларуская кніжка зараз застаюцца нейкімі падарункавымі варыянтамі, да? То бок нейкім выключэннем, калі табе трэба нешта незвычайнае, ты можаш набыць «Маленькага прынца» па-беларуску. Хорошае пытанне. Мне прям падабаецца тут інтэрв'ю даваць. Ведаеш што, «Маленькі прынц» сама па сабе кніга, якую дораць.
яна ну, наколькі я разумею, маленькага прынца не набываюць, каб прачытаць. Эта кніга вельмі невялікая па памеру, ну і колькі тут 108 сторонак, Ну так, шмат прачытаць можна за ілюстрацый. паўгадзіны. Так, прачытаць можна за паўгадзіны, але вось яе фармат, ён ну, просто вымагае дарыць падарункі. Ну і зразумела, што мы выдавалі, калі хронікі Нарніі, мы таксама думалі, а які зрабіць фармат папрасцей, патанней ці падаражэй. Мы вырашылі, што лепш, каб гэта будзе максімальная якасць, это будзе толстая папера, цвёрдая вокладка, і нам будзе не сорамна за яе, а хоць крыху даражэй. Я думаю, што тыя людзі, якія ну, прыязна ставяцца да беларускай мовы, яны гатовы заплаціць крыху даражэй, але каб гэта было якаснае выданне. Не ведаю, ці пагодзяцца нашы слухачы з гэтым, але маленькі прынц, на маю думку, гэта такая кніга, якая мусіць быць проста ў кожнага дома. Слушна, Да, так. ну, можна яшчэ пералічыць некалькі такіх класічных літаратурных твораў. Не ведаю наконт хронік Нарніі, кніга цікавая, але, на маю думку, для аматараў. Все ж таки для аматараў фэнтэзі, таго, што было да фэнтэзі, хутчэй, так? Клайва Стейплза Льюіса. Як вы выбіраеце, што агучваць і што перакладаць? Ну, у нас, калі ўжо так вяртацца да фільмаў, так, таму што кнігі ўсё ж такі наша такая... Сайт-праект, да? Што? Сайт-праект, Ну, крыху, да? так, то бок гэта асобны праект, называецца «Добрая кніга», серія, мы плануем там выдаваць шэраг кніг, але там свае нюансы, гэта не кінаконг гэтым займаецца ў любым выпадку. Фармат у нас такі, то бок у нас ёсць 3 крытэрыі, ну зараз уже 4, заўсёды было 3, мы іх для сябе сфармулявалі першапачаткова. Першае, гэты фільм павінен нам падабацца. То бок мы асабіста мы не хочам перакладаць тое, што можа быць там лічыцца геніяльным і ўсё такое, але што асабіста мы не хацелі бачыць на экранах. Дарэчы, Клайв Льюіс, калі яго запытвалі, чаму ён напісаў хронікі Нарніі, ён сказаў вельмі проста адказаў: я хацеў, каб такая кніга была, але яе ніхто не пісаў, давялося напісаць мне. Вось мы б хацелі, каб тыя фільмы, якія мы агучваем на беларускую мову, яны былі па-беларуску. Нам яны падабаюцца, мы падзяляем каштоўнасці, якія ў гэтых фільмах, тое, пра што яны кажуць. Другое, гэта фільм мусіць быць стваральным. Гэта такі момант, я заўсёды тлумачу, што ёсць 3 тыпы фільмаў, ну, як любога твора, в прынцыпе. Першы тып, і іх найбольш 90%, это тыя фільмы, якія ты прыходзіш кіно, сидзіш 2 ці 3 гадзіны, а яны з табой нічога не робяць. Ты якім прыйшоў, такім і выйшаў. Это такі попкорн для мазгоў. Так хуценька прашло, як у голубоў, ведаеце, зярняткі праходзяць. Другі тып фільмаў, гэта тыя фільмы, якія робяць чалавека горш. Яны яго нейкім сэнсе падманваюць, яны там уводзяць яго ў дэпрэсію, яны робяць яго больш злым. Ну, неважна, але сутнасць у тым, што яны яго робяць горш. І трэці тып фільмаў, якіх там, думаю, найменш, але пры гэтым гэта ўсё роўна сотні і сотні стужак, якія робяць чалавека лепш. Вы паглядзелі гэты фільм, вы захацелі змяніць нешта ў сваім жыцці, нешта памяняць, перастаць падманваць саміх сябе, змяніць гэты свет да лепшага. І мы імкнемся да таго, каб чалавек, які прыйшоў на нашы сеансы, для гэтага мы робім не толькі паказ жа, да? У нас жа не толькі паказы, у нас кожны раз выступ адмысловага госця, эксперта, у нас заўсёды прымеркаваны да чагось, мы заўсёды даем інфармацыйныя буклеты, каб людзі задумаліся, каб людзі памянялі, і чалавек мусіць выйсці, па ідэі, з нашых паказаў натхнёны і з жаданнем памяняць ці сябе, ці гэты свет да лепшага. І трэці, гэта масавасць. Мы не перакладаем артхаус. Я лічу, што мы разлічваем не на беларускамоўную аўдыторыю, мы не разлічваем на нейкую элітную аўдыторыю, мы разлічваем на ўсіх беларусаў. І таму мы супраць артхауса, мы глядзім на тыя дастойныя стужкі, глыбокія стужкі, але ў сегменце масавага кіно. І чацвёрта, гэта ліцэнзія. Калі ў нас няма ліцэнзіі, мы перакладаць не будзем, мы працуем легальна зараз ўжо, і гэта таксама такі момант, што часта запытваецца, чаму гэта, а не гэты фільм, а все проста, таму што на гэты мы здабылі ліцэнзію, а на гэты мы марым, у нас ёсць такія фільмы, які мы проста там даўно ўжо хочам, але проста няма магчымасці. А колькі каштуе ліцэнзія? Вось ці атрымліваецца працаваць з тым, што можна здабыць у якасці гуманітарнай дапамогі? Ну, у нас все ж такі такі адукацыйна-культурніцкі праект, але ён з надзелам на тое, што гэта бізнес-праект. Я
інакш просто працаваць не хочацца, таму што калі ў Беларусі беларуская мова якасная не можа быць камерцыйна паспяховай, то навошта гэта ўсё в прынцыпе, так што мы імкнемся, што гэта будзе паспяховы бізнес-праект, але зразумела, што са сваімі нюансамі. Так вось наконт ліцэнзіі гэта спецыфічна. Нам на фільм «Цудоўна ласка» на бясплатныя паказы нам далі бясплатную ліцэнзію. Напрыклад, так, бывае такое, але, напрыклад, вось на мінулы паказ, пакуль ногі носяць, быў фільм, мы заплацілі за 3 паказы 1500 евро. Вось, што, канешне, адразу зрабіла гэты фільм мала камерцыйна паспяховым, скажем, так, мякка скажем. У беларускім пракаце па-беларуску, так? За 3 паказы, то за один паказ 500 евро. Есть люди, ёсць кампаніі, якія просяць за один паказ 1000 евро. У іх просто, гэта звычайна замежныя дыстрыб'ютарскія кампаніі, праваладальнікі, якія просто не разумеюць, што у нас не прынята плаціць па 10 евро за білет, ці там па 20, да? Колькі ў кінатэатры Москва месцаў, цікава? 700 месцаў. Каб купіць 500 евро, кожны мусіць заплаціць, як мінімум 1,5-2 евро, да? Мусіць каштаваць квіток. Але гэта проста будзе кошт... Гэта ж пытанне, што мы яшчэ... Кошт ліцэнзіі, а яшчэ ёсць арэнда кінатэатра, відаць, і вся праца, да? Мы ж не бярем гэтай грошы ўсе самі, да? То бок каля такую суму, як мы заплацілі за ліцэнзію, прыкладна мы выдаткуем на рэкламу. Зноў жа гэта пытанне культурніцкае, таму што вось гледачы еўрарады яны і так даведаюцца, слухачы больш-менш, да, я маю на увазе гэта больш-менш наша аўдыторыя, але мы імкнемся, каб людзі, які не глядзяць інтэрнэт, не чытаюць там нашу ніву свабоды еўрарады, яны таксама пра гэта даведаліся, і таму мы даем рэкламу ў метро. Яна прыносіць нам дзесьці невялікую частку аўдыторыі, але гэта вельмі важная аўдыторыя для нас, гэта тыя людзі, якія прыходзяць, яны першы раз, в прынцыпе, даведаюцца пра праект, гэта людзі, які не беларускамоўныя. Увогуле у нас вельмі невялікая частка аўдыторыі беларускамоўная. Абавязкова хацеў я запытацца, ці гатовыя ўвогуле беларускія гледачы да таго, каб глядзець кіно па-беларуску. Наколькі я памятаю, у вас вось быў прарыўны такі Паддынгтон, да, на які сабралась проста нейкая шалёная колькасць людзей, і гэта быў як бы доказ, але на іншыя фільмы, на астатнія, можа гэта было выключэнне? Не было выключэння. Нам трэба даказваць, асабліва беларускамоўным, пастаянна, што гэта нейкім чынам можа, вось ты па-беларуску запытваешся, таму, напэўна, у цябе гэта пытанне ўзнікае. Слухайце, но мы год у кінатэатрах, яшчэ ні разу не было такога, каб у нас на кіно прыйшло менш за 1000 чалавек. Больш за тое, нават калі у нас там залы не напаўняюцца аншлагам, усё роўна, напрыклад, кніга Ілая, прыводзіў прыклад, вось адзін паказ кнігі Ілая, баявіка спецыфічнага вельмі, прысвечанага Чарнобылю, у такі вельмі незручны час там выходныя былі. Так вось адзін гэты паказ, ён сабраў у 1,5 разы больш, калі правільна, ці ў 25, на 20% больш, чым 10 паказаў іншага баявіка па-руску ў гэты самы дзень. А ці можна параўнаць з кінапаказамі якога-небудзь беларускага фільма? Якога? Напрыклад. Я нават тут шчыра не ведаю 2 фільмы беларускія, якія апошнім часам. Дарэчы, да, ёсць жа некамерцыйная, недзяржаўная, наадварот, камерцыйная, прыватная, да, недзяржаўная. Гэта шуневічская, што там над вадой, што там было? Натуральна, да, вот «Сляды на вадзе», здаецца, так, яшчэ «Код Каіна» у нас, канешне, будзе. Я думаю, што мы больш камерцыйна паспяховыя, чым «Код Каіна» і чым «Сляды на вадзе», адназначна. Пра камерцыйную паспяховасць беларускай мовы, кніжак па-беларуску, пра акалічнасці перакладу фільмаў на беларускую мы пагаворым праз выпуск навінаў і кароткую музычную паузу. У студыі Еўрарадыё Андрэй Кім, кіраўнік праекта «Кінаконг». Заставайцеся з намі. Маўчаць аб тым, што мы на дне стаім. Сказаць адно, што я іду на дно. Под небом стелецца блакітны дым. І ўсе мае сябры губляюцца ў ім.
запущены ў рок-н-рол. Ваш рок-н-рол галім, ён іржавее ў ім. Я зарабляю на жыццё дазвол. Молчу об тым, что мы на дне стоим. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Пры мікрафоне Роман Устінаў каротка пра асноўныя падзеі. У Беларусі хочуць увесці мараторый на новыя падаткі на 2018-2020 гады. Пра гэта пасля пасяджэння ўрада заявіў яго старшыням Андрэй Кабякоў. Па яго словах, Савет міністраў таксама плануе істотна скараціць пералік ліцэнзаваных відаў дзейнасці. Напрыклад, прапанавана адмяніць ліцэнзаванне ў такіх сферах, як адвакацкая дзейнасць, дзейнасць па аказанні псіхалагічнай дапамогі, паліграфічная дзейнасць ды іншыя. Калі Беларусь будзе фарсіраваць падзеі, то можа атрымаць шэнген па 35 еўра ўжо сёлета. Пра гэта Еўрарадыё распавёў начальнік дэпартамента па грамадзянстве і міграцыі Алексей Бягун. Па яго словах, Мінск і Брусэль ужо знялі адну з перашкод на шляху да таннага шэнгена. А менавіта дамовіліся пра пераходны перыяд у пагадненні аб рэадмісіі, то бок прыёме назад сваіх грамадзян, якіх дэпартуюць з іншых дзяржаў. Міністэрства фінансаў хацела бы папоўніць бюджэт Беларусі за кошт новых падаткаў. Гэта вынікае з адказу намесніка міністра фінансаў Юрыя Селіверстава на пытанне дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў. Таксама чыноўнік паведаміў, што ў Беларусі ідзе праца па продажы дзяржаўнай маёмасці. Прычым прадаць плануюць не толькі асобныя суб'екты гаспадарання, але і частку акцый Белінвестбанка. Рост курса долара ў Беларусі выкліканы тым, што кошты на нафту пайшлі на ніз. Але такога падзення коштаў, як пару гадоў таму, ужо не будзе. Пра гэта ў каментары Еўрарадыё распавёў эканаміст Сергей Чалы. Разам з тым, эксперт мяркуе, што курс расійскага рубля яшчэ будзе паніжацца, што адпаведна паўплывае і на беларускую валюту. Па словах Чалага, цяпер Беларусь стараецца арыентавацца на стабільныя суадносіны з расійскім рублём, каб не страціць экспарт у Расію. Роман Устінаў, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Працягваем эфір Еўрарадыё ў нашай студіі. Кіраўнік праекту «Кінаконг» Андрэй Кім, і ў яго ў руках кніжка «Маленькі прынц». Ну, давай, калі ўжо на ў руках, давай пагартаем. Вось камера, да? Давайте паглядзім. Гэта, у прынцыпе, падарункавае выданне. Калі у вас няма раптам маленькага прынца ўвогуле, ёсць файная нагода прыдбаць яго па-беларуску, калі... Можете паспрабаваць пачытаць пакуль. Калі ёсць, усё роўна. Магчыма, гэта будзе першы раз, калі хто-небудзь з нашых гледачоў у сацыяльных сетках чытае што-небудзь па-беларуску, а ўжо карцінкі па-беларуску, дык дакладна усе глядзяць упершыню. Які наклад, дарэчы? 1000 асобнікаў. З іх каля паловы, ну, вялікая частка пойдзе у школы і бібліятэкі. Мы это выдаем пры падтрымцы Вэлком, пры падтрымцы партнёра нашага Вэлком, і таму, ну, дзякуючы гэтаму, мы можам там аддаць гэта ў бібліятэку, школу, асабліва гэта важна для рэгіёнаў, таму што мы з гэтым мульцікам пойдзем у рэгіёны, і ну, мы спадзяемся, што ў тых гарадах, якіх мы будзем, мы зможам, ну, проста вось гэта прэзентаваць і, ну, такую крыху сацыяльную працу правесці. Цікава, ў бібліятэках у рэгіёнах парадуюцца ці падумаюць, што за бздура, у нас уже ёсць маленькі прынц на рускай мове. Парадуюцца. Нас уже прасілі з глыбокага, з Ніна Мацяш, ну, яна з Белаазёрска, і там мы званілі бібліятэку, яны вельмі прасілі, мы і хронікі Нарні абяцалі таксама. То бок можа зладзіцца нейкая прэзентацыя нават там у якім-небудзь Белаазёрску? Ну, а не толькі ў Мінску. Чаму не? Ну, ў горадні, ў Магілёве, ў Гомелі будзе такая самая тэма, як і ў Менску, то бок паказы і прэзентацыя кнігі адначасова. Наколькі я разумею, вось гэтыя паказы, беларускія уікенды, гэта не толькі ваша ініцыятыва, але і прыватны бізнес нейкім чынам прыкладае да гэтага руку, так? Спансуючы, падтрымліваючы гэта, так? Маеш на партнёраў нашых? Ну, так. Так, мы вельмі рады, што ў нас з'явіўся партнёр, это Атлант Тэлекам і Вэлком.
і Гэта, дарэчы, адно і тое ж апошнім часам, але Ну, тым не менш. Да. я тут, скажем, да, ну, пытанне тым, што Атлант-Тэлекам менавіта стаў партнёрам, так, Мгм. а ў момант, калі ён стаў партнёрам, гэта таксама яны сталі разам з ваўком ужо. А як ты Вось. ставішся вось да такіх спробаў рабіць піяр на беларускай мове? Да просто супер круто. Гэта ўвогуле, ну, па-першае, гэта выгадна. То бок ніхто б нас не ніхто беларускую мову не падтрымліваў, калі б гэта не было выгадна. Памятаеце гэты спроба А100 яшчэ тады, і яны далі пасля лічбы, што падвысіліся продажы. І я дагэтуль па інерцыі запраўляюся на 100, хоць там ужо зусім